40 гадоў з дня заснавання адзначыла папраўчая калонія нумар 17. Віншавалі юбіляраў ганаровыя госці, а свае музычныя нумары дарыў усімі вядомы і любімы ансамбль «Беларускія песняры». Падрабязнасці далей. Папраўчая калонія нумар 17 адзначыла 40-гадовы юбілей. Ва ўрачыстай абстаноўцы раённага дома культуры сённяшнія былыя супрацоўнікі і іх сем'і прымалі віншаванні. Павіншаваць і ўзнагародзіць юбіляраў прыйшлі прадстаўнікі ўсіх сілавых структураў Шклоўскага раёна. Сёння галоўная мэта калоніі не проста ізаляваць тых, хто парушыў закон, але выправіць іх, вярнуць у грамадства добрапрыстойнымі грамадзянамі. Закладзеныя з моманту ўтварэння калоніі лепшыя традыцыі дазволілі назапасіць вялікі вопыт і перадаць яго новым супрацоўнікам. Таму словы падзякі былі адрасаваны перш за ўсё ветэранам, якія шмат гадоў аддалі цяжкай, але вельмі патрэбнай дзяржаве працы ў колонии. Огромное спасибо ветеранам, потому что вы сделали нашу колонию такой, какая она на сегодняшний есть. Вам искренний поклон. И постараемся сделать так, чтобы действительно люди приходили на службу и уходили домой только с хорошим настроением, с улыбками на лицах, с достойной заработной платой. Сёння ў сценах установы працуюць прафесіяналы сваёй справы, якія, нягледзячы на цяжкасці, аддаюць усе свае сілы, веды і вопыт у забеспячэнні правапарадку. На мерапрыемстве за прафесіяналізм і добрасумленную працу лепшыя супрацоўнікі установы былі ўзнагароджаны ганаровымі граматамі, падзякамі, медалямі і нагруднымі знакамі. Сярод лепшых Николай Липский. Я был признан лучшим молодым сотрудником исправительной колонии номер 17 в рамках отделения исправительного процесса. Наша работа заключается в том, конкретно отдела исправительного процесса, в том, чтобы проводить воспитательные мероприятия, вообще организовывать исправительный процесс со спецконтингентом, а именно осужденными лицами в Республике Беларусь. Наибольшей сложностью данной работы являлось привыкнуть вообще к специфике данной работы, к психологической нагрузке, потому что я как молодой сотрудник не так давно начал свою службу, и большое количество осужденных первоначально сказывалось психологическое давление, но с течением времени привыкаешь, понимаешь, что это тоже люди, которые где-то оступились, и им надо оказать помощь в исправлении. Миколай родом з Мазыра, скончыў акадэмію Міністэрства ўнутраных спраў і ніколі не пашкадаваў, што зрабіў такі выбор профессии. Мечтал с детства свою жизнь связать с вооруженными силами в Республике Беларусь, а данная профессия мне как-то более подходит. Хотелось оказать полезные действия для своей страны, помочь исправиться людям, которые совершили преступления, наставить их на путь истины, чтобы в нашей республике было все спокойно и мирно. Завяршылася мерапрыемства канцэртам. Для ўсіх сабраўшыхся святочныя нумары дарыў легендарны ансамбль «Беларускія песняры». Больш за гадзіну гучалі усімі любімыя і знаёмыя з дзяцінства песні. Заповедная даль, свет хрустальной зари, свет над миром встающий. Мне понятна твоя вековая печаль. Беловежская